Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, выбачаемся за невялічкую тэхнічную затрымку. Справа ў тым, што адзін з нашых гасцей знаходіцца вельмі ад нас далёка. Так далёка, што сігнал ад яго пакуль даляціць, пакуль назад, так вот такія тэхнічныя затрымкі. Але тым не менш, мы нарэшце разам, і я рады вітаць, ну, па-першае, у нас у студыі старшыня беларускага ПЭН Тацяна Недбай. Прывітанне, Тацяна. Прывітанне. Ну, а вот з тых вось далёкіх выспаў не будзем даваць канкрэтную лакацыю, але тым не менш да нас далучаецца былы ўжо, дзякуй Богу, палітвязень, мой добры сябра, пачынаючы літаратар Ігар Карней. Прывітанне, Ігар. Прывітанне, ўсіх рады бачыць. Ігар, давай пачнем з цябе. Усё ж такі, я не здарма пачаў з таго, што былы палітвязень, ты быў вызвалены разам з Сергеем Ціхановскім у гэтай групе. Ужо колькі часу прайшло, шмат, ну, фактычна усе з вашай групы і з наступных груп вызваленых ужо здолелі там легалізавацца, нейкім чынам знайсці сваё месца, пачаць там працаваць, займацца іншай дзейнасцю. У цябе што чуваць? Бо чытаючы цябе, такое адчуванне, што ты і ў прамым, і ў пераносным сэнсе знаходзішся ў гарачым месцы, ледзь не ў пекле, як у прыродным, так і легалізацыйным. Ну, часткова так і ёсць. Ну, тут, у прынцыпе, сам вінаваты, як кажуць. Бо кагосьці тут абвінавачваць не мае асаблівага сэнсу. Ну, захацеў з'яднацца з сям'ёй. Ну, сям'я, в прынцыпе, можа, яшчэ не надта і чакала мяне, таму што ў мяне тэрмін яшчэ працягваецца, ён мусіць яшчэ скончыцца дзесьці сёлета ў кастрычніку. Я тут як снег на галаву. Ну, і адсюль і ўсе вось гэтыя, ну, блуканні па пакутах, як кажуць. І, ну, тым больш, што у мяне гэта пірэнейскі бок, яшчэ далей, гэта Азорскія выспы. Тут мало того, што няспешна ўсё робіцца, так, ну, і лета, а лета для абарыгенаў это святое, не працуе, ну, ввогуле там сімвалічна працуюць гэтыя установы, і таму вось гэтыя 3 месяцы яны фактычна так просто ў халастую праходзяць, і таму я вось сваю эту міжнародную абарону пакуль што на гэты момант чакаю, ну, паўгода. Ну, некі прагрэс адносны ёсць, таму што мне сказалі, што будзе, прынамсі, вось картка часовага пражывання на тэрыторыі вось гэтай, ну, дазвол такі. Ён не дае магчымасці выязджаць, але тым не менш ён дае такую пэўную легалізацыю на тэрыторыі ўжо вось гэтай часткі свету. І таму пакуль яшчэ гэта пластыка няма, але, ну, вось чакаю літаральна ў бліжэйшыя дні. Спадзяюся, што хоць у гэтым, ну, будзе нейкае прасоўванне. Таму пакуль так, паміж небам і зямлёй. Ну, гэта такія юрыдычныя моманты. Я так разумею, і той, хто чытае твой Facebook, ведаюць, што ты зараз адышоў ад журналістыкі і займаешся на будоўлі працуеш, то бок, а нейкім чынам псіхалагічна разгрузіцца атрымалася ад тых гадоў і ад таго ўсяго перанесенага, што ты перажыў у лукашэнкаўскіх застенках? Ну, вось такі, я думаю, паказнік, калі ўжо пачынае нешта перакручвацца там задам наперад, ці наадварот там з ног на галавы і з галавы на ногі, гэта тое, што вось па выхадзе, ну, першыя месяцы там стабільна снілася штосьці звязанае там з ізалятарам, з турмой, з шыза вось гэтымі бясконцамі. А цяпер часта сніцца, ну, менавіта будаўнічая вот эта спецыфіка. І як нешта фарбую, вось сёння ўсю ноч нешта фарбаваў, да не дафарбоўвалася. І вось это і цэмент размешаць, і там чарапіцу нейкую пакласці. Ну, такое, ўжо сны такія побытавыя. І гэта можа і файна, таму што, ну, гэта турэмная
рэалія яна напружвае і прынцыпе не хочется асабліва туды ўжо і акунацца, калі толькі вось занырнуць у літаратурным сэнсе, штосьці выцягнуць мемуарыстыку некую. Вось таму я думаю, што перазагрузка ідзе. Натуральна, это будаўнічая справа нелёгкая і з улікам узросту, і да і маладыя як бы стогнуць, таму нічога дзіўна. Ну але это па першым часе. Шчыра кажучы, калі я пайшоў вось гэту сумежную прафесію асвойваць, якая нават не зусім сумежная, зусім іншая просто, то сумняваўся, што пратрымаюся там нейкі час, нават месяц, бо пачало ўсяго ламаць, усё адвальвацца і ўсё балець. Але вось паўгода прайшло і прызвычаешся да ўсяго, як паказвае практыка, і тым больш тут же мірнае будаўніцтва, нічого крымінальна, нават калі штучнае оно себе навешана. І таму такая перазагрузка, можа она да лепша. Я не збіраюся рабіць это сваёй прафесіі назаўсёды, але вось паспрабаваць можна, і тым больш веды, якія не будуць лішнімі ні ў якай сітуацыі, хоць ты у сваім доме, хоць ты на здымнай кватэры, прынамсі вось абыходжанне з інструментамі, з нейкім матэрыялам будзе як бы карысна. Я падрыхтаваўся задаць пытанне, што вось, маўляў, чалавек, у яго праблемы з легалізацыяй, у яго вот там давялося прафесію мяняць, у яго вот такі стан псіхалагічны, што ён не хоча ўзгадваць гэтую турму. А тут з'яўляецца Тацяна Недбай, якая фактычна прымушае яго ў гэта акунацца і схіляе, каб ён пісаў кнігу пра ўсе свае турэмныя пакуты. Але Ігор, вот, как бы узгадаўшы гэта, апраўдаў амаль што Тацяну, сказаўшы, калі толькі ў літаратуру. Але, Тацяна, будзем лічыць, што ён тебе как бы індульгенцыю выдаў табе. Тым не менш, чаму ты вырашыла, што ад Ігора трэба менавіта вот запатрабаваць, каб ён сеў і напісаў это ўсё? Па-першае, я хочу сказаць, што я віншую Ігора з новым статусам, са статусам літаратара, і дадам таксама, што не заўсёды чалавек, который напісаў кнігу, атрымлівае статус літаратара. Сёння літаральна я атрымала ўжо першыя водгукі ад людзей, якія чыталі Ігораву кнігу, якія ўражаныя літаратурнай мовай, якой гэтая кніга напісаная. Правда, чалавек яшчэ не дачытаў до канца, можна пачакаць яшчэ, пакуль ён дачытае, і, можа быць, водгук нейкім чынам скарэктуецца, але спадзяюся, што гэтае першае ўражанне не будзе сапсаваная. Я, прынамсі, з вялікай радасцю гэтую кнігу прачытала і усім раю гэта зрабіць. Што ж датычыцца да гэтай тэмы траўматызацыі ці рэтраўматызацыі, можа быць, мы акурат Ігора прасілі, каб ён напісаў гэтую кнігу як мага хутчэй, каб яно не забывалася, каб яно не зацёрлася, але таксама каб не ўцягнула іншае жыццё са сваімі задачамі, са сваімі праблемамі, таму што вельмі складана сабе ўявіць, што цяпер Ігор паміж будоўляй ці ў перапынку абедзенным, ці ў вечаровы час пасля дня на будоўлі будзе пісаць гэтую кнігу. Ясна, што яму не да гэтага, і, можа быць, ужо і не хацелася б да гэтага вяртацца. Таму мне падаецца, што гэта самы правільны спосаб, пакуль яно яшчэ жывое, пакуль яно яшчэ не на дыстанцыі, хаця на дыстанцыі таксама цікава гэта ўсё ўспрымаць, але ўсё ж такі мне падаецца, што патрэбны вось гэты момант фіксацыі гэтых уражанняў жывых, каб, можа быць, пасля на дыстанцыі да іх вярнуцца. То Ігор у гэтым сэнсе аказаўся вельмі, так скажу, можа быць, не самае карэктнае слово, паслухмяным, выканаўчым, таму што ён адгукнуўся на гэтую просьбу, і я яму за гэта вельмі ўдзячная. Ты ведаеш, якая сям'я ў Ігора? Вось, да гэтага можа быць... Колькі ў яго дачок і жонка. Вот так чалавек, які жыве, вырас у такой сям'і, можна сказаць. Як ён мог сказаць, адмовіць Тацяне Недбай? Тым больш, што я-то, у прынцыпе, як чалавек, які займаецца выдавецтвам кніг і які бачыць вялікі сэнс у тым, каб такую літаратуру выдаваць, прашу вельмі шмат людзей, каб яны запісалі свае ўражанні, каб яны аднавілі тое, што было канфіскавана ў турме, бо вядома, што людзі, которые дэпартуюцца вось так гвалтоўна за мяжу, у іх забіраюць усе нататкі, которые яны там вялі, нават пісьмы, которые раней цэнзар прапускаў у турмы, гэта ўсё забіраюць. То вось вельмі важна, па-першае, для аднаўлення справядлівасці аднавіць гэтыя тэксты, такім чынам паспрачацца з гэтай ганебнай практыкай забірання рукапісаў. Па-другое, для аднаўлення справядлівасці ў будучыні зафіксаваць гэтыя ўсе злачынствы, якія ў дачыненні да іх здзяйсняюцца. Сёння чалавек, который дзяліўся сваім водгукам, сказаў, што гэта гатовы матэрыял для гаагскага суда.
гэтая кніга, і гэта таксама вельмі важны аспект. Я вельмі ўдзячная Ігару, што ён не проста паслухаў і пагадзіўся, паківаў галавой, што так трэба напісаць, а ўзяў і зрабіў гэта вельмі хутка, і далей ужо была праца над рэдактурай, была праца над карэктурай гэтага ўсяго, і вось год прайшоў, і то гэта, мне здаецца, што гэта досыць хутка па часах сённяшніх гэта выдадзеная гэтая кніга. Кніга выдадзеная, але наколькі я ведаю, вось буквально колькі 2 дні, як яна как бы у цябе з'явілася у руках, Ігор яе яшчэ не мае. Спадзяюся, што даставяць хуткай перасылкай яму таксама, а мы ўжо гэтую кнігу маем. Больш за тое можам зараз правесці такую, як это любяць у тиктоках і трэдсах всяких, распакоўку зрабіць. Распакоўку. Зараз вось я возьму асадачку, которую вы мне тут ласкава далі. Спадзяюся, што я ёй не зламаю і паспрабую з ёй зрабіць распакоўку. Пакуль буду рабіць, раскажу, што так, кніга была дастаўленая толькі ў панядзелак, рана ранкам. Я адразу ж зрабіла адной з першых справаў, не самай першай, бо яшчэ пошта не працавала, пасылку Ігару і паслала прыярытэтнай пасылкай гэта все. Спадзяюся, што як мага хутчэй ён атрымае. Вось распаковваем кнігу. Вось такая яна. І тут зараз я паспрабую вам гэта паказаць. Акрамя тэкста Ігара яшчэ ёсць малюнкі Інны Карней, якая аздобіла кожны раздзел, пачынаецца з яе малюнка, і такім чынам гэта такі дыялог, я бы сказала зараз, таму што Інна малявала гэтыя малюнкі і калі Ігар сидзеў, і калі Ігар выйшаў, і вось ласкава прадаставіла нам іх для таго, каб іх можна было змясціць у кнігу. Так, хутка ў мяне тут не адкрываецца. Як бачыце, там, калі я гартаю гэтыя староначкі, там яшчэ і трапляюцца вершы. Можа быць, Ігар трошкі больш раскажа пра гэтыя вершы. Ну так, вось такую распакоўку мы правялі. Шкада, што у нас няма аўтографа аўтара, але тым не менш спадзяюся, што мы яго атрымаем. Ігор, і давай вось па парадку. Па-першае, шмат хто, ну вот я размаўляў, да прыкладу, з Максімам Знакам, і ён расказвае пра тое, што ён яшчэ седзячы ўжо пісаў, там некалькі кніг напісаў, знаходзячыся за кратамі. Праўда, рукапісы яму не атрымала, не аддалі. Зараз ён па памяці штосьці узнавіў, штосьці узнаўляе. А ты, калі вось быў там, у тых месцах, ты рыхтаваўся апісаць свае прыгоды? Ну, я маральна быў падрыхтаваны, што дзесьці вот свядома разумеў, што так ці інакш мне зробяць такую прапанову, ад якой немагчыма адмовіцца. І таму я разглядаў той варыянт. Я ўжо казаў недзе, што таких пісьменніцкіх амбіцый у мяне не было і няма, в прынцыпе, дагэтуль, нягледзячы на тое, што ёсць кніга. Але тым не менш, разумеў, што, в прынцыпе, маглі шмат хто напісаць і могуць напісаць. І некаторыя людзі застаюцца дагэтуль за кратамі, але ў адных няма, магчыма, такого імпэту, іншым складана сканцэнтравацца, камусьці просто не хапае, можа, вось это валодання словом. І тут ужо такая была і гуманітарная місія ў тым ліку, каб вось гэтыя шматлікія нюансы, якія ёсць у адносінах да іншых палітвязняў, просто ўзяць, скласці і праз сябе нейкім чынам выказаць. І таму, калі вось мы сустрэліся у ліпені, напэўна, так, мінулага году, ўжо сяброўскай кампаніі вялікай, і Тацяна прапанавала вось такі варыянт, то я, пакакетнічаў для прыстойнасці, крыху памяўся. Але, думаю, раз ёсць прапанова, а тым больш мы ж ведаем, як зараз в асноўным пішуцца кніжкі, в асноўным это кладзецца на аўтара. Я перад гэтым нейкі час не працаваў, на мяне толькі трацілі, і таму, натуральна, укладаць нейкія капіталы, якіх у мяне няма, у мяне 500 рублёў пакінулі ў мазырскай калоніі, дагэтуль не вяртаюць. Вось, што я мог укласці са сваіх грошай. І вось якраз 1 верасня я сеў за працу. Будзе, літаральна праз тыдзень
гадавіна, як я сеў у добрым сэнсе этого слова за працу, а не сеў за невядома што. Ну чё, ты сеў тады таксама за сваю працу журналісцкую. Ну і так, тут сапраўды важна, што пісалася это па гарачых слядах, нічога не астыла, картинка была вельмі такая яскравая яшчэ ў галаве, нягледзячы на тое, што сапраўды матэрыялаў ніякіх не засталося. Мала за тое, седзячы ўжо не ў ШИЗА, а ў памяшканні камернага тыпа, там дзе можна было мець некаторыя нататкі, там пару этих аркушаў і аловак, асадку, я такія думкі некія накидывал. Не то, что думкі, это быў дзённік фактычна. Вот пражыта у дзень, хотя там это дзень сурка кожны, тому что одно і тое ж. Але тым не менш некія там, прачытаныя кніжкі там натаваў. Штосьці там лісты некія зрэдку даходзілі, я таксама штосьці там некія думкі пераказваў. Але былі шмоны перыядычна так званыя. І вось у адзін з іх вось мае тыя нататкі паднялі і сказалі, што мала мне вось жоўта пра фуліку, это 10 за экстрэмізм, будзе табе яшчэ зараз і чырвоная картка. Картка ў літаральным сэнсе дыскваліфікацыі, таму што гэта спроба ўцёкаў. Мы з сабой цырымоніцца не будзем, ты ў нас ужо і так як бельмо. Зараз напішам, што спрабаваў скласці план, як адсюль выкараскацца, і будзе табе за твае гэтыя мемуары. І так і сказаў мне начальнік там, які прыходзіў, сказаў, што мемуары ўжо рыхтуеш, а не зарана. Мы зараз паглядзім, хто каго будзе тут апісваць яшчэ. Вось. І тут немагчыма было адкрытым тэкстам нешта пісаць, калі толькі вельмі завуалявана, да і то, як паказвала практыка, урэшце на рукі нічога не трапляе. Падчас некалькіх гэтых ператрусаў былі вось гэтыя мае нататкі ўсе канфіскаваныя, у тым ліку там агульныя шыткі, там з адрасамі, ўжо бескрыўднае. Усё шло пад нож, як кажуць. А ўжо апошняе, што заставалася, уключна з лістамі ад родных, гэта падчас вось гэтага выдварэння у апошнюю ноч, дакладней на раніцу 21 чэрвеня мінулага году, усё апошняе забралі ўжо кадабісты. Амерыканцы падчысцілі ўжо да нуля. Вось. Таму ўсё гэта трэба было скласці ў пазлы па-новаму. І дзякуючы таму, што сапраўды гэта было яшчэ все свежае і літаральна 2 месяцы на волі ты нават не разумееш, где ты і што толкам. Таму у некім сэнсе твоя, як я называю, каланіяльная эпопея працягваецца, і таму вялікіх таких цяжкасцяў не склала аднавіць вот эту картинку. Нядаўна мінула. І вось Таня уже сказала, сапраўды, каб гэта было пазней, каб гэта цяпер, я не уяўляю, як гэта сумясціць з іншымі справамі, якія навалююцца. І гэта ўсё-такі ўжо позна. Нават праз год пачынаць. Так, можа, сапраўды, гэта ўжо было больш так літаратурна, можа, больш дасканала ці вылізана в такім кантэксце, але факталагічна варта, калі і думаць і пачынаць, то лепш адразу, тому што потым і цяжка сябе прымусіць. Я вось ведаю, з калегамі некаторымі размаўляў, яны таксама ўжо некаторыя атрымалі тут кніжку, это літаральна ўчорашняя размова, і адзін з іх сказаў, што таксама пачаў ледзь не год таму, але прытармазіў, а вярнуцца назад уже да працэсу вельмі цяжка, тому што бытавуха, як кажуць, апанавала, і іншыя праблемы, і, шчыра кажучы, сапраўды, вось гэта ўжо сыходзіць, як старонка перагорнутая, і яе адкрыць і узнавіць даволі складана. Тым больш, калі такога жадання вялікага і няма. Але, Тацяна, я ж разумею, ты як дасведчаны чалавек у літаратуры, у выдавецтве, у рэдактуры, давала нейкія тэхзаданні Ігару, на што звярнуць увагу, ці, скажем, як можа быць гэта ўсё больш, я не ведаю,
канструяваць ці як працаваць над гэтым ці вот як Рэдактарская праца была, яна, праўда, была не з майго боку. ад самага пачатку. самага Ігор, пачатку. вот я прапаную табе і вот я бачу, што можа быць ты вот так вот павярнуў, было такое, не? Было, толькі не з майго боку. У нас тут ёсць рэдактар, які пажадаў застацца ананімным, улічваючы сённяшнія часы ў кнізе. І ён вельмі цесна супрацоўнічаў з Ігарам з самага пачатку пастаноўкі задачы і абмеркавання ідэі. Таму што мы хацелі зрабіць гэтую кнігу не проста бытапісаннем таго, што адбывалася дзень за днём, а паставіць нейкую праблему. І вось выразная праблема тут яна абазначана ў назве, гэта інкамунікат, гэта катаванне адзінотай. І тут праз гэтую прызму, праз гэтую оптыку папрасілі Ігара, каб ён паглядзеў на сваё перабыванне ў зняволенні, але таксама на перабыванне ў зняволенні іншых людзей, бо тут ёсць цэлы раздзел, які прысвечаны досведу іншых герояў, таксама былых палітвязняў, якія прайшлі праз зняволенне, праз жорсткае абыходжанне ў зняволенне, але таксама часам праз хатні арышт. Я не кажу таксама часам, не думаючы, што гэта лёгка. Не, гэта зусім не лёгка. І тут гэта паказваецца, што гэта нічым не лепш за іншыя сітуацыі жорсткага абыходжання ў нашым кантэксце. Напрыклад, камуналка Чарняўскай, вось калі мы кажам пра хатні арышт, выбар Семчынкі, страйк Луцкіной, табель Пятроўскага, каміна Дулінай і так далей, і так далей. Тут ёсць цэлы раздзел прысвечаны галасам іншых палітвязняў і іх досведу. Гэтыя галасы не Ігар прапісаваў, агучваў, ці ён? Гэта Ігар рабіў размовы з гэтымі людзьмі, і гэтыя размовы сюды ўключаныя ў гэтую кнігу. Вот такая журналістка літаратурная праца была. Такое дадае паліфаніі. Можа быць, Ігар сам больш раскажа, як яму гэта ўдавалася, як гэтыя размовы, як людзі рэагавалі на такія прапановы размоваў. Ну так, сапраўды, вось, што тычыцца працы, у нейкім рэчышчы, то так, яна была ад пачатку. Мы вырашылі, каб не паўтарацца, можа ўжо больш вядомыя рэчы, якія і без таго ўжо выдадзеныя і прачытаныя, а сканцэнтравацца на вось гэтым катаванні і здзеку праз адзіночныя камеры. Я вось не быў, мяне там самы працяглы тэрмін, але ён быў такі канцэнтраваны. І у той жа калоніі, калі яшчэ да другой крымінальнай справы, я у Шклоўскай нумар 17, я свае паўгода, якія там быў, я толькі 4,5 дні пабыў у атрадзе, а астатняе правёў у штрафных изолятарах і памяшканнях камернага тыпу. Это ўсё было адзіночныя камеры, спачатку там 7 метраў, потым яна падрасла до 8 метраў, але все роўна, тут нават уявіць, што цябе закрываюць у кватэры, нават з інтэрнетам, з тэлевізарам, і не даюць выходзіць цягам паўгода нікуды. Вось, яшчэ і пастаянна цябе кантралююць і прымушаюць рабіць, не то, што прымушаюць, а в прынцыпе падстаўляюць, робяць такія рэчы, праз якія ты атрымліваеш потым новыя крымінальныя справы. Это цяжка нават у такіх, у рафінаваных умовах, а не кажучы пра умовы, якія параўнальныя са здзекам. Так вось, на гэтым і было вырашана акцэнтавацца, і каб гэта не выглядала суб'ектыўна, што нібыта я придумаў это сам, там, ці занадта згушчаю там фарбы. Вот і быў раздзел такі дапоўнены ўжо якраз па ходу справы голас. Гэта голас кожнага канкрэтнага чалавека, які прайшоў праз такія ж самыя катаванні, праз здзекі, праз фактычна канцлагерную сістэму, якой не месца ў 21 стагоддзі еўрапейскай краіне. Ось. І там розныя людзі, і я пачаў, як казаў, 1 верасня рабіць эту працу, і там жа неўзабаве тады другая такая больш-менш сістэмная група выйшла, і там было дастаткова шмат людзей, з якімі я перасекаўся і ў СІЗА яшчэ, і ў калоніі таксама, і сябраваў ці прыяцельстваваў яшчэ да пасадкі. І таму там не было вялікіх праблем хлопцаў і дзяўчат угаварыць, каб падзяліліся сваімі ўражаннямі, таксама вельмі свежымі. Вось, яшчэ некалькі чалавек я паспеў зачапіць зімовага вось этого выдварэння, а ўжо увесну, ўжо
книга вышла на такую ну, промежковую финишную прамую, и там уже как бы не атрымлівалася кагосьці зачапіць, таму у мяне вот ну, такія прагалы все-таки ёсць. З тых, кого хацелася б яшчэ пабачыць на старонках, але ну ўжо просто фізічна не ўдалося. Вось, і гэта былі такія сапраўды, Зміцер, ты кажаш, і журналісцкая праца, як інтэрв'ю, як гутарка. Адразу там пісалася як эсэ, потым падумалі, што можа больш класічным варыянце такі інтэрв'ю, больш даходліва, калі можна ну, у большай ступені пачуць самога чалавека, ягоныя ўражанні, каб мінімізаваць сваю ролю там, ну, просто як мадератора. Ось. І, ну, астатнія там раздзелы таксама гэта і маё, вось это першае, ну, каб зачапіць і прыцягнуць увагу. А потым этапы, якія былі і ў мяне, і ў іншых, это перасылкі па розных цэнтралах і калоніях. І, ну, тое ж, на чым ты грунтуешься, што не дае табе звар'яцець, это сям'я, блізкія, сябры, адчуванне салідарнасці. Гэта таксама асобны раздзел. І там таксама вось можна некаторую рэцэптуру атрымаць, як выжыць у такіх вось нечалавечых умовах. Хоць і лепш, конечно, туды не трапляць. Але слухай, ну мы с тобой знаёмыя ўжо колькі десяткаў гадоў. Я ведаю, что ты майстар слова, гэта без пытанняў, ну такого слова, ну вот як это кажуць, такого літаратурнага пісьменніка. А што, і паэт яшчэ? Вот я гэта не ведаў. Твае вершы? Ну, это зноў жа ад безвыходнасці. Калі сядзіш вось просто суткамі і нічога вакол сябе не адбываецца, ну, апрача таго, што ты перыядычна там, кажуць, узбадзёрваюць і строяць там, і за табой назіраюць, то, ну, в прынцыпе, гэта ўсё прынагодна было. Ну, напрыклад, быў у маці дзень нараджэння. Ну, что там, дзяжурная паштоўка, і так зразумела, што я яе люблю, паважаю і найбольш чакаю сустрэцца. Таму там просто такое, як сямейная, ну, можна сказаць, і паэма, яна вялікая. Там нават не ўсё я туды напісаў, бо якраз у мяне тады не было і шытка нармальных, там гэтых аркушаў не хапала. Таму такая выжымка была, як кажуць. Ну, просто гісторыя нашай сям'і, выкладзеная так у вершаванай форме. Ну, ад майго маленства і, ну, і ось да таго, як я патрапіў на гэта раздарожжа. Ці ў жонкі таксама ось там была гадавіна чарговая наша вяселля. На той момант там 33 гады. Прыгожая лічба, некі малюначак нават зрабіў і напісаў таксама вось тое, як мы крочым па жыцці, як дзяўчаты нашы нас радуюць. Ну, это таксама нарадзілася ў такую паэмку маленькую. Это, ну, не літаратурныя творы, это, ну, просто такі вот пасыл і памкненне некае унутранае, каб просто разнастаіць свой вось гэты турэмны побыт. Ну, і там таксама, я, дарэчы, і не адзін жа ж такі. Ведаю, што хлопцы, вот, і музыкі, якія сядзелі, і хто? Ну, літаратары сядзелі таксама, і Максім Знак, напэўна. Ну, многія пісалі там пра сваіх сукамернікаў. У мяне таксама ёсць цэлы там твор пра людзей вельмі годных, якія былі ў мяне разам са мной і ў СІЗА вось этой валадарцы нумар 1 Менска, і ў СІЗА ў Магілёве. Это, ну, нема таких вот вычварэнцаў некіх, я не сустракаў, дзякуй Богу, ад якіх там, ну, сапраўды калоціцца сэрца ці душа там у пяткі, як кажуць. А в асноўным, калі пра палітычных, а іх было па палову камеры, калі не больш, то інтэлігентныя, высокаадукаваныя, культурныя людзі, з якімі адно задавальненне быць нават у гэтых умовах, і усе, з кім мы вось кантактуем дагэтуль, яны згадваюць, ну так, і са смехам у тым ліку, і з радасцю, што менавіта лёс аб'яднаў нас вот такім калектывам, таму што можна было, ну, і крыху інакшы кантынгент атрымаць. Вось. І таксама некаторыя пісалі і вершы, і хацелі, ну, так паэксперыментаваць,
ну неяк там з-за таго што даволі шмат часу можа сабе дазволіць такую прыхамаць таксама, бо натуральна я не ўяўляю, каб у мірным жыцці вось тут сеў і пачаў там пісаць сваёй жонцы вершамі. Ну это было можа нават і не вельмі шчыра, а адтуль яно сапраўды шчыра лілося, і там гэта твои ўнутраныя пачуцці абвастраюцца напэўна ў большай ступені, і ну хай будзе ў якасці эксперыменту. В прынцыпе людзі калі будуць бачыць і чытаць, зробяць высновы графаманства ці сапраўды гэта ну так ад сэрца і душы. Татьяна, вот ты все-таки у нас досведчаны літаратар, сама пішаш і вершы і прозу, графаманства? І грантавыя заявкі пішу таксама. Ну гэта зразумела, тут графаманства просто быць апрыоры не можа ад пачатку, але мне гэта вельмі цікава як досвед таго, як у турме людзі сапраўды звяртаюцца да паэзіі, якім чынам літаратура, літаратурныя формы дапамагаюць перажываць тыя умовы людзям, у якіх яны апынаюцца. Ладно, Ігор все-таки чалавек слова па нашых мерках, чалавек журналіст, як высветлілася яшчэ, як мы ўжо сказалі, і літаратар, а людзі, якія не займаліся ніколі журналісцкай працай альбо літаратурнай, як яны прыходзяць да вершаў і як яны пачынаюць у гэтых вершах і часта вельмі неблагіх апісваць свае стан. Дарэчы, вось з нядаўных прыкладаў Андрей Любецкі вельмі часта размяшчае ў сваім фейсбуку вершы. Вось жа стаматолог, да, дантыст, который далёкі вельмі ад нейкіх практыкаванняў са словам, здавалася б, тым не менш. Да, я вось так на гэтыя вершы гляджу, як на спосаб літаратурай перажываць гэтыя цяжкія часы. Да чаго б я хацела аднесціся, так гэта вось нядаўна Ігор напісаў пост у адным са сваіх пастоў пра гэтую кнігу. Ён крыху дыстанцыяваўся ад тэрміна інкамунікада. Так, як бы да яго гэта не датычыць, так, як бы гэта было так вось крыху навязана яму. Я тут хачу апраўдаць Ігора і апраўдаць саму сябе, бо гэта загаловак прапанавалі мы зрабіць такім. Вось жа у праваабаронцаў няма адзінага вызначэння на сёння тэрміна інкамунікада, але ёсць дакладна вызначаны, дакладней няма адзінага вызначэння, колькі павінна мінуць часу, каб гэта прызнавалася інкамунікада. Вось спісы, які вёў праваабарончы цэнтр «Вясна», яны звычайна бралі сітуацыю, калі больш за 3 месяца чалавек знаходзіўся ў сітуацыі інкамунікада, і яны гэтых людзей вызначалі і вялі гэтыя спісы. Пры гэтым яны нідзе не казалі, што калі чалавек менш за 3 месяцы знаходзіўся ў такой сітуацыі, то гэта ўжо не з'яўляецца інкамунікада. І на мой погляд, да Ігора гэтая сітуацыя цалкам пасуе. То бок яго адсутнасць сувязі з блізкімі была забарона на лісты, званкі, спатканні, адсутнасць доступу да адваката і перашкоды з боку адміністрацыі, ізаляцыя таксама была ад іншых вязняў. Усе гэтыя прыкметы інкамунікада здараліся з Ігорам і здараліся са многімі ягонымі суразмоўцамі ў гэтай кнізе. Таму тэрмін інкамунікада ўсё ж такі цалкам да яго пасуе, і гэта ніякая не маркетынгавая прыдумка, якая нацягнутая на сітуацыю. Ігор, я хочу яшчэ да непрыемнага моманту звярнуцца, а потым, можа быць, мы тут пра больш прыемныя таксама закранем. Усё ж такі, ты ад пачатку сказаў, што гэта той досвед, пра які хочацца як мага хутчэй забыцца. Тым не менш, вось ты гэта апісваў, але нават апісваючы, разумеючы, што трэба шчыра апісаць усё гэта, як это вы тут напісалі, што это фактычна сведчанне злачынстваў лукашэнкаўскага рэжыма. Але ці было нешта такое, ну как бы непрыемнае, страшнае, жахлівае, што ты нават у кнігу не хацеў гэта ўносіць, не хацеў гэта больш успамінаць і прыгадваць. Увогуле, наколькі ўсё ж такі гэта кніга, ну яна сапраўды страшная па свайму змесце. Ну я там не наганяў, што называецца, занадта там трагізму ці драматызму, і пісаў даволі так ну разняволена, ну каб не было такое уже, што просто з першых сторонак табе хацелася зачыніць, тому што ну ёсць такія рэчы, якія ну цяжка прачытваюцца, асабліва можа людзям, якія ну прайшлі праз всё гэта і па-новаму варушыць вось мінулае можа не хацелі. Таму мне здаецца, што яна напісана ну даволі так не то што лёгка, но але чытабельна. Вось. І ну а тое, што там з асабістых перажыванняў, ну напрыклад, меня ну вельмі просто уразіла вось это цынічнае стаўленне да цябе. Ну калі в одну секунду сабе зробяць і злосніка,
і экстрэміста, і тэрарыста, ну ўсё што заўгодна, там не трэба нават далёка і хадзіць. І вось нават калі здавалася б, ты атрымаў 3 гады тэрміну, і гэта ўжо у цяперашніх беларускіх рэаліях успрымаецца, што парадаксальна, ледзь не як нармальны прысуд. Пашчасціла. Не 8, не 10 гадоў, там, не 15, то гэта ж не факт, што ты выйдзеш праз 3 гады. І вось я на сабе это перажыў. І тое, што я кажу, што мне тэрмін вось да сярэдзіны кастрычніка, так фармальна ён цягнецца. Але ніякай жа гарантыі, што я выйшаў бы вось у гэтым кастрычніку. Таму што некаму там падфарціць і яго меншай ступені прэсуюць. А ў мяне вот неяк было так пацягнулася, што ледзь не з першага дня ўжо ў калоніі я пайшоў па дыванах начальніцкіх і там кажу, што шыза за шыза, вот это ПКТ, потым у перапынку гэтых ПКТ зноў шыза, і пакуль вось не з'явілася эта крымінальная справа. І вось для мяне это быў шок у нейкім сэнсе, таму што я ж разумеў, што я нічого не рабіў, не даваў ніякіх падстаў дзеля таго, каб быць яшчэ вось гэтым злосным парушальнікам правілаў установы. Непадпарадкавання супрацоўнікам адміністрацыі. Як гэта такое можа быць? Это пры тым, што яны вось робяць усё, правакуюць, калі, напрыклад, ужо ў ПКТ былі там паложаныя прагулкі, шпацыры там 20-хвілінныя. Ты прыходзіш, а у цябе там раскіданыя бычкі, там паперкі нейкія, там агрызкі. А гэта пры тым, што кожны, хто там гуляў, мусіць за сабой это прыбраць. То бок я калі зайшоў і убачыў, это пачынаецца, думаю, то ж пачынаюць мяне там пад нешта падводзіць, пад манастыр. Вось. І потым, гледзячы на іх, як яны там б'юць сябе там рукамі, кулакамі ў грудзі, што такого злачынцу, такого бандзюгана яшчэ пашукаць трэба. Гэта просто ніякія вароты, як кажуць, не укладваецца. І калі мяне асабліва судзілі ўжо па другой крымінальнай справе, то сведкамі выступалі 22 супрацоўнікі вось этой калоніі. Гэта яны самі паралізавалі ўсю працу сваёй этой установы, не хадзілі на абед, там сядзелі вот этой шумным натоўпам у прыдбанніку ўжо перад начальніцкім кабінетам, там, дзе суд вязны праходзіў, і все сведчылі супраць мяне. І, в прынцыпе, ніводзін з іх там не сказаў нават некую нейтральную там пару выразаў якіх-небудзь, што ён там мяне знаць не знае і не ведае, чаго ён прысутнічае. Не, яны ўсе сведчылі. Усе сведчылі 22 в один голас, як я там парушаю дысцыпліну, ігнарую іхныя ўнутраныя правілы і так далей. І вось гэта вот бездапаможнасць уласная, тое, што ты памножаны на 0, што ты ніхто, гэта просто не ўпісваюцца ні ў якія рамкі, ні лагічныя, ні ў нарматыўныя, ні ў юрыдычныя, ні ў які. І просто разумееш, што гэта вот сегрэгацыя, яна паўсюдная, это ж не толькі ў мяне там у этой шклоўскай калоніі. Людзі дзесяткамі праходзілі па 411 артыкуле, а іншыя там адпраўляліся на больш жорсткі рэжым, турэмны, толькі з-за таго, што это прыйшла на іх там разнарадка аднекулы з дэпартамента выканання пакаранняў, ці можа там з ГБ, ці з ГУБАЗіка, ад гэтых апекуноў так званых, якія табой увесь твой шлях просто зверху вісяць, як гэтыя мухі. І таму адчування бездапаможнасці і то, што ты не можаш ніякім чынам паведаміць, тому што калі ты напішаш гэта ў лісце, мало того, што забракуюць, так яшчэ і табе парушэнне некае прыдумаюць. З адвакатам звязацца немагчыма, і вынесці там вонкі свае трывогі, сігналы да бедства таксама нерэальна. І ты застаешься просто сам насам з этой праблемай, з этой бядой, рашэння якой просто няма. І таму ёсць у многіх людзей такое упадніцтва, калі разумееш, што ніхто табе не дапаможа і сам ты сабе не дапаможаш. Але дапамагчы сабе можна толькі мабілізаваўшы сябе унутрана і ў нейкім сэнсе так вот дыстанцыявацца і
рабіце вы што хочаце, прападзіце пропадам, а я буду жыць сваім там уласным жыццём, ну, выконваючы некія там абавязковыя фармальнасці, а ўсё астатняе гары яно гарам. І в гэтым сэнсе, ну, можа і прасцей, калі все это кідаеш на самацёк. Ну, дарэчы, можа камусьці лягчэй, ну, сапраўды шчырым вернікам. Вось хто верыць, хто можа займаўся нейкімі медытацыямі, практыкамі, вось ім, ну, у гэтым сэнсе прасцей. Я вось ведаю, у мяне сябрук яшчэ з калоніі, ён, седзячы у ПКТ, чытаў бясконца ад пачатку до конца, і потым спачатку Біблію. Вот яму там прынеслі, і ён за ўсе гады, а прасидзеў доўга, чытаў выключна Біблію. Потым я яго ўжо там падсадзіў, будучы ў СІЗА Магілёўскім, на іншую літаратуру. Крыху он разнастаіў сваю эту аднастайнасць. Вось. Але ў гэтым сэнсе вот вернікам можа і прасцей. Яны там умеюць сысці ў сябе, сканцэнтравацца і так вось бавіць час. А астатняе вельмі цяжка, тому што час ідзе вельмі марудна. Здаецца, што ў сутках не 24, а 72 гадзіны. Кожную хвіліну ты адлічваеш. І гэта вот як пакута, як здзек, менавіта змаганне з часам. Дзякуй, Ігор, і дзякуй, што падзяліўся гэтым усім не толькі тут у нас з намі, але і ў сваёй кнізе, якая, я так разумею, у хуткім часе да цябе даляціць. На жаль, нам трэба будзе зараз развітвацца. Звычайна я на развітанне у вось аўтараў і хто з ім разам у камандзе працуе, пытаюся, калі будзе прэзентацыя, дзе можна сустрэцца, дзе можна пабачыць. Але як мы пачалі з самага пачатку нашай размовы, Ігор зараз сядзіць пакуль яшчэ не выязны на сваіх выспах, і таму, я так разумею, прэзентацыі будуць, але пакуль што без Ігора. Ці вот як это будзе выглядаць? Мы спадзяёмся зрабіць прэзентацыі цягам фестываля інтэлектуальнай кнігі «Прадмова», і, можа быць, здарыцца цуд, і ў Ігора з'явяцца дакументы. Я не ведаю, будзем таксама прасіць, можа быць, атрымаецца пераканаць улады той краіны, у якой Ігор знаходзіцца, каб яны звярнулі ўвагу на гэтую сітуацыю, на тое, што Ігор пісьменнік, што яму трэба паўдзельнічаць у прэзентацыі. Часам такія рэчы спрацоўваюць, часам не, бо бюрократычная машына застаецца нячулай і глухой. Тым не менш, паспрабаваць можна. І мы спадзяёмся арганізаваць гэтыя прэзентацыі. Можа быць, Ігору удасца даехаць на нейкую з іх, а можа быць, будзе онлайн-удзел. Тым не менш, як толькі Ігор апынецца у той прасторы, дзе мы знаходзімся, я думаю, што мы скарыстаемся гэтай магчымасцю яго жывой прысутнасці і абавязкова зробім сустрэчу з Ігорам, каб усе ахвочыя маглі атрымаць аўтографы. Ну вось, такім чынам, Ігор, кнігу ты сваю атрымаеш. Хацелася б ўсё ж такі, каб ты даехаў да сваіх прэзентацый і паўдзельнічаў у сустрэчы з чытачамі, з сукамернікамі, ці там не сукамернікамі, а тых, хто з падзельнікамі, якія таксама зараз досыць шмат вакол тут нас. Тым не менш, у любым выпадку рады будзем пабачыць і віншуем цябе з пачаткам. Другую кнігу уже сеў пісаць? Не, трэба разобрацца з фарбамі, з дахоўкамі і з этими раштаваннямі, пакуль у мяне это. Ну і у нас тут было пытанне, дзе можна будзе гэтую кнігу набыць і пачытаць, і я так разумею, што можна наўпрост, ну альбо вось на тых сустрэчах, на прэзентацыях, выставах кніжных, якіх будзе ўдзельнічаць Тацяна, с Ігорам, без Ігора, хацелось бы с Ігорам, але тым не менш кнігі будуць, але можна і праз Алегра набыць. Безумоўна, кніга ёсць ужо на Алегра. Сёння кніга будзе ўжо ў кнігарні «Кнігаўка». Вось як я 3 словы з коранем кніга ўжыла ў адным сказе. І таксама мы спадзяёмся гэтую кнігу даставіць у іншыя кнігарні беларускія, у Варшаве, у Вільні, каб яе можна было набыць фізічна, можа быць таксама ў Берліне. І на прэзентацыях, безумоўна, на сустрэчах. Ну, дарэчы, цікавая такая прапанова тут прагучала ад гледача. Трэба зрабіць аўдыакнігу і на Ютубе апублікаваць для большага ахопу чытачоў. Я прапаную гэта ў партнёрстве з Еўрарадыё зрабіць. Ну вот як Ігор даедзе ў студыю, каб ён мог сваімі словамі, сваім голасам гэта начытваць. Ну, ўсё для абмеркавання, чаму не?
Напишешь адпаведны грант. Як мы с тобой Я бы это любим, да? Зараз що падхопяць адпаведныя вынішчальнікі грантасосаў і разнясуць это ўсё. Ігор, дзякуй вялікі. Спадзяюся, што з дакументамі ўсё наладзіцца. Пабачымся на прэзентацыях. Заўсёды рады бачыць цябе ў студыі Еўрарады. Ну і проста сустрэцца ў гасцях, кавы папіць. Ну ці вы да нас, ці мы да вас, але у любым выпадку да наступных сустрэчаў. Наведавайце выставы кніжныя, наведавайце фестываль прадмовы, заходзьце на Алегра і набывайце кнігі. Ну і ўвогуле усе кнігі, вось бачыце. Кнігі. Тут у нас яшчэ ёсць кніга «Справа Віктара Бабарыкі», якая тут у расійскім выданні, але ў сярэдзіне верасня ўжо будзе беларускае выданне гэтай кнігі, гэта выдавецтва «Светкі». Ну і таксама ёсць кнігі выдавецтва «Полацкія лабірынты», гэта лексікон каласоў Александра Федуты, это Ігнат Канчэўскі «Адвечным шляхам», ну і іншыя кнігі, як «Свабода як біяграфія», зборнік інтэрв'ю пра нашых герояў «Голаса пакалення свабоды», і ёсць дзве эпічныя кнігі «Энеіда» і «Іліяда», і 1 верасня чакайце навіны, можа быць, штосьці яшчэ з'явіцца ў гэтай серыі. Ну вось бачыце, на фоне вот это такога пад'ёму пасля прагляду фільма «Адысея», ну варта звярнуцца да гэтых кнігаў і перачытаць сусветную класіку і чытаць вось маладога пачынаючага класіка Ігора Карнея і яго кнігу. Дзякуй вялікі яшчэ раз усім. А я, калі можна, нагадаю, што ў нас у здзяволенні яшчэ мінімум 22 чалавекі слова застаюцца і забароненых мінімум 375 кніг, каб мы таксама пра гэта памяталі і каб мы ўсё, што маглі, прыкладалі все нашы высылкі да іх вызвалення. Дзякуй вялікі, свабоду і людзям і кнігам. Вось што можна сказаць па выніку гэтай размовы. Ну і хацелася б ўсё ж такі, каб усе гэтыя рэпрэсіі і здзекі скончыліся, а злачынцы, якія гэта ўсё чыняць, панеслі сваё пакаранне. Я згодны, Ігор? Абсолютно. Про гэта таксама увесь чырвоным этим стрыжнем можна правесці лінію пра всю кніжку таксама. Што пакаранне павінна знайсці сваіх герояў, злачынцаў, калі можна так сказаць. Дзякуй яшчэ раз, да сустрэчы, жыве Беларусь. Дзякуй, жыве. Жыве.